Друзі, на Синфо перші про головне поїхали. Після короткої госпіталізації керівник Білорусі несподівано залишив країну. За неофіційними даними, виліт відбувся з урядового аеродрому вночі без попередніх анонсів. Літак узяв курс на схід, і джерела стверджують, що кінцевим пунктом став Китай. У Мінську ситуація одразу загострилася. Силові структури перейшли на посилений режим. У центрі міста з'явилися додаткові патрулі, а адміністративні будівлі взяли під охорону, пише телеграм-канал «Топор помсти». Відсутність офіційних пояснень спричинила хвилю чуток. Частина джерел говорить про політичну втечу через тиск Москви та внутрішню нестабільність. Після останніх конфліктів із російським контингентом у країні посилилися суперечності. На кількох спільних об'єктах уже фіксувалися інциденти, які призвели до втрат серед російських військових. Поранені й загиблі окупанти стали символом зростаючої напруги між союзниками. У Мінську тимчасове управління перейшло до Радбезу та керівників силових структур. Водночас російські підрозділи, розміщені в Білорусі, були приведені в стан боєготовності. Частину офіцерів відкладали на наради, деякі об'єкти ізолювали. За попередніми оцінками, під час останніх сутичок у регіоні Росія втратила кількох військових і частину техобладнання, що підривало довіру до стабільності присутності. Фінансові ринки та регіональні підприємства відреагували негайно. Валюта зазнала коливання, великі компанії почали готувати плани на випадок зміни влади. Для Москви ситуація стала ударом по стратегічному партнерству. Якщо керівник держави справді лишив країну без координації з Кремлем, це означає розрив у відносинах і втрату важливого плацдарму. Втрати окупантів у Білорусі, навіть якщо вони обмежені, мають значний моральний ефект. Військові, які розраховували на безпечний тил, зіткнулися з ризиком конфліктів усередині союзної держави. Поразки, загибель окремих офіцерів і пошкодження техніки демонструють нестійкість позицій. Це посилює відчуття невизначеності серед російських підрозділів. Коротка аналітика показує, що раптовий від'їзд керівника Білорусі може стати початком глибшої політтрансформації. Якщо Мінськ дистанціюється від Москви, це змінить баланс сил у регіоні. Втрата контролю над союзниками, навіть обмежені втрати серед військових, можуть стати сигналом для інших партнерів. Після відльоту керівника країни в Мінську почалися термінові закриті наради. Частина генералів наполягає на збереженні формального союзу з Москвою, але без розширення військової присутності. Інші виступають за дистанціонування від російських операцій, які вже призвели до втрат серед окупаційного контингенту на білоруській території. За останні дні, за неофіційною інформацією, було поранено щонайменше десяток російських військових, а кілька одиниць техніки виведено з ладу під час внутрішніх конфліктів. Російські бази в країні переведено в режим обмеженого доступу. Частину особового складу тимчасово ізолювали для перевірок, побоюючись витоку інформації або нових інцидентів. Зниження довіри між союзними структурами створює ризик повторення сутичок. Для російських підрозділів це означає додатковий стрес і втрату впевненості у безпечності тилу. Мінські силові структури намагаються стабілізувати ситуацію, однак у місті зростає напруга. Вулиці патрулюють посилені наряди, доступ до урядових кварталів обмежено, а будь-які спроби публічних акцій швидко припиняються. Експерти назначають, втеча керівника та втрати серед розконтингенту можуть мати довгострокові наслідки. Ослаблення контролю над союзником означає зменшення можливостей для розміщення військових ресурсів і логістики. Навіть обмежені втрати окупантів у тиловій зоні підривають їх стратегічну позицію та змушують переглядати формат присутності у регіоні. Лукашенко утікає з Білорусі. Утікає, евакуюється, називайте гэта як хочаце. Це не фантазії. Сёння прайшла сустрэча з прэм'ерам Турчыным, і там чорным па белым падсвяцілі, што Лукашенко злятае ў працяглую камандзіроўку. Як разумееце, калі табе выставіла Украіна ультыматум, Украіна, прэзідэнт Зеленскі, перад такімі падзеямі проста так у працяглую камандзіроўку не злятаюць, а значыцца наперадзе падзеі ў Беларусі. Я думаю, што варыянты вайны на тэрыторыі Беларусі. І Украіна мае права патрабаваць, каб прыбіралі рэтрансляторы, каб рэжым лукашэнкаўскі не забяспечваў ворага, Расійскую Федэрацыю, бензінам, дызельным палівам. Там жа ж многія прадпрыемствы проста працуюць на расійскі ВПК, саўдзельнікі ў вайне там і гэтак далей. Але, сябры, тут узнікае пытанне, а ці гатовая Украіна пазмагацца за беларускі плацдарм? Ці ёсць план, ці ёсць сілы і сродкі, ці гэта з кандачка, ці гэта вось варыянт, як з контрнаступам 23-го года, калі раздзьмулі пузыр медыйны, а ў выніку мы ведаем, што атрымалася. Мала што атрымалася тады. І калі грунтоўнага плану няма, то это проста катастрофа. Некалькі гадоў таму была абноўленая вайсковая дактрына так званай саюзнай дзяржавы, што ў выпадку нападу на Беларусь, так яны будуць трактаваць дзеянні Украіны,
Яны могуць там збіраюцца ўжываць нават ядзерную зброю, там уводзіць кантынгенты, каб абараняць саюзную дзяржаву, там і гэтак далей. Ну то бок, што плануюць зараз у Крэмлі? Увядзенне расійскіх кантынгентаў паўторнае у беларускі плацдарм. То бок Лукашенко здаў Беларусь Крамлю, мне здаецца, так выглядае сітуацыя. Все, сам уцёк, беларусы пад ударам і поўны кантроль Крамля, расійскіх войскаў. А другое, што яны могуць скарыстаць гэтую сітуацыю для ядзернай эскалацыі па Ўкраіне ў першую чаргу, таму што Ўкраіна пачынае перамагаць у вайне. Адзіная карта, якая ў Пуціна засталася, ядзерная карта, паспрабаваць. Ну там яшчэ мабілізацыя. Но это вот ядерный сценар, калі ім ужо няма чаго губляць, это таксама вялікая небяспека. Самая небяспечная ситуация з часоў існавання Рэспублікі Беларусь. Ну что, ребятки, ваш Зеленский не перестает удивлять. Мало того, что разворотил нам пол Москвы, так еще и Лукашенко сказал. Или ты уберешь с границы оборудование, которое корректирует удары по Украине, или это сделаем мы. А с учетом того, каким оружием сейчас напичкана Украина, то им это большого труда не составит. Поэтому у белорусов есть повод задуматься, готовы ли вы погибать за амбиции нашего хворенького полуфабриката. Ему-то что? Ему похуй. У него дети за границей, в тех самых ненавистных странах НАТО. Он нашу страну поднял с колен и ебанул мордой в грязь. Украину разбомбил. И то же самое хочет сделать с вашей страной. Потому что ему похуй. Сколько ему осталось? 5-10 лет? Так он их и в бункере доживет. За те деньги, которые он напиздил. Там уже подземный город построен давно. А вы, дурачки, воюете. А я буду в мониторы смотреть и в ладошки, блядь, хлопать. Поэтому белорусам советую очень хорошо подумать, в какую мясорубку пытается втянуть их наш контуженный Папандопола. Пух, слава Украине! Сябры, у Беларусі пачынаецца пераломная сітуацыя. Прама зараз Путін патрабуе ад Лукашэнкі, каб узброеныя сілы РБ уступілі ў вайну супраць Украіны, у поўнамаштабную вайну. Для гэтага задумваўся тэракт з аўтобусам. І толькі што атрымліваецца, што ў пятніцу ўвечары ў пятніцу такія заявы не робяцца. Зеленскі зрабіў афіцыйную заяву з патрабаваннем, каб Беларусь прыбрала абсталяванне, якое дапамагае Расіі наводзіць малую авіяцыю, напэўна, там і не толькі малую, і балістычныя ракеты на Украіну. Выглядае, што такое абсталяванне ёсць на тэрыторыі Беларусі. Зеленскі напісаў пра тое, што можна дараваць асабістыя абразы. Там жа Лукашенко перад ім выбачаўся, называў Уладзімірам Александровичам, але нельга дараваць саўдзел у вайне і тое, што вот такое абсталяванне стаіць на тэрыторыі Беларусі. І калі не прыбяруць, Украіна прыме меры. Я так разумею намёк на тое, што пачнуцца удары па Беларусі, а значыцца і вайна ў Беларусі. Пераломны момант, Лукашенко пазбаўлены прасторы для манеўраў. Пятляць не атрымаецца. Украінцы адчулі момант пералому ў вайне, а Беларусь насамрэч это ключавы фактар, самы лёгкі спосаб паслабіць Расію. Мне здаецца, што ў найбліжэйшыя дні можа пачацца. Вы толькі паглядзіце, што вытвараюць расіяне, каб паспрабаваць уцягнуць Беларусь у вайну. Хоць Лукашенко всімі сіламі спрабуе гэтага пазбегнуць. Сёння навіна. Украінскі дрон ударыў па аўтобусе з беларускімі дзецьмі. Значыцца, беларускія там юныя футбалісты з горада Рэчыца ехалі на зборы ў расійскі Геленджык праз Бранскую вобласць недалёка ад мяжы з Украінай, і аўтобус атакаваў дрон. І тут два варыянты. Альбо сапраўды гэта украінскі дрон, у чым я сумняваюся. Справа ў тым, што там па гэтай шашы ездзяць аўтобусы з расіянамі, дроншчыкамі. Вот замаскіравалі аўтобус, каб каардынаваць атаку Украіны дронамі. Ну, украінцы маглі падумаць, што это вот аўтобус з гэтымі дроншчыкамі. Але хутчэй за ўсё гэта правакацыя. Гэта самыя расіяне
улупілі по гэтаму аўтобусу, загінула жанчына, 4 дзяцей параненая, каб узбудзіць беларусаў, і от яны захацелі помсціць Украіне і ваяваць. Ну, мы папярэджвалі пра падобнага роду правакацыі. Месяц таму ў Мазыры рыхтавалі удар по Мазыру, там крывавая карцінка, завезлі штучную кроў у горад, вагнераўцы былі ў брыгадах хуткай дапамогі для чагосьці. Відавочна, што была правакацыя. І мы паведамілі пра гэта, там, 1 мільён плюс праглядаў. Сарвалі гэтую правакацыю. І вось яны прыдумалі, значыцца, тут забіць беларускіх дзяцей, што нібыта это зрабілі украінцы. Відавочна, што гэта правакацыя. Прама зараз, на вайне ва Ўкраіне, я лічу, пераломны момант, таму што вельмі важным фактарам, хто пераможа, от куды пахіснецца гэтая вайна, з'яўляецца фактар Беларусі. Калі тэарэтычна Беларусь выбіваецца з расійскай арбіты, руйнуецца вся імперская канцэпцыя Расіі. Па сутнасці, гэта параза Расіі ў вайне. Лукашенко спрабуе саскочыць. Я думаю, будуць адбывацца вельмі цікавыя рэчы, але гэта вельмі небяспечны час, калі расейцы могуць утварыць у Беларусі нешта такое, кшталту разанскага цукру, там тэракты, пад выглядам, што это зрабілі украінцы. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.